Гэта вынікі 2025 года ў польскай палітыцы. Галоўныя падзеі, галоўныя людзі і, канешне, чалавек года у польскай палітыцы па версіі падкаста зроблена ў Польшчы. Гэта, уласна, падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». З промакодам «Зроблена» вы атрымаеце зніжку 15% на першы месяц вучобы, а таксама бясплатны апгрэйд пакета навучання. Да сустрэчы ў школе. Сыркі пансэрык смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Прывітанне! У суботу 10 студзеня запрашаем усіх вас на афлайн-сустрэчу з падкастам «Зроблена ў Польшчы», якая адбудзецца ў самым цэнтры Варшавы. Падчас гэтай сустрэчы мы запішам новыя выпускі, пазнаёмімся з вамі, адкажам на вашыя пытанні і проста правядзем міла час разам. Усе падрабязнасці будуць у апісанні пад гэтым выпускам. Да сустрэчы! Ну што, Кірыл, як табе год у польскай палітыцы? Ой, год атрымаўся, як мы ведаем, неверагодна насычаным. Так, я, канечне, разумею, што вы ў дадзены момант наразаеце алюешачку, вось селядзец пад шубай і рыхтуецеся да святкавання Новага года. Год быў бурлівы, вось вельмі насычаны рознымі падзеямі. Вось, канечне ж, пра галоўную падзею ў гэтым годзе мы зараз яшчэ паразмаўляем. Ну і давай уже не таміць, галоўная падзея — выбары. Безумоўна, гэта галоўная, найважнейшая падзея гэтага года, якая ўплывае на нашае з вамі жыццё ўжо ў дадзены момант. У траўні гэтага года адбыўся першы тур прэзідэнцкіх выбараў, і 1 чэрвеня мы з вамі пазналі прозвішча новага прэзідэнта Польшчы. Але спачатку не таго. Спачатку не таго, пра гэта яшчэ зараз паразмаўляем. Так. Куча спойлераў ўжо на самым пачатку. Красей, глядзіце далей. Я думаю, што трэба ўзгадаць, прынамсі, тых галоўных, хто прымаў удзел у гэтым ганаровым спаборніцтве. Канечне, кандыдатаў было шмат, але там, скажем так, не ўсе заслугоўваюць на тое, каб іх там неяк там абмяркоўваць яшчэ ізноўку. Ось, тут прывітанне спадару Мацею Мачаку, ось, які быў адным з кандыдатаў. Ну, канечне ж так, галоўнымі фаварытамі і ўвогуле галоўным фаварытам гэтых выбараў з самага пачатку і амаль што да самага канца лічыўся дзейны мэр Варшавы, віцэ-шэф грамадзянскай на той момант яшчэ платформы, цяпер ужо кааліцыі, так, Рафал Часкоўскі. Вось, ягоным галоўным канкурэнтам быў на дадзены момант ужо дзейны прэзідэнт, а на той момант амаль што нікому невядомы шэф інстытуту нацыянальнай памяці. Беспартыйны. І беспартыйны, дарэчы, але мы ўсе ведаем. Ось, скажем так, як, але, слухай, тут гэта выглядае. Дзве парты адразу маглі табе падмігнуць, давай так. Ну, у прынцыпе, так, тут ты таксама маеш рацыю. Караль Навроцкі, канешне ж. Вось, за Каралем Навроцкім, проста наступаючы яму на пяткі, ішоў Славамір Мэнсан, адзін з двух лідараў партыі Канфедэрацыя. Вось, ну і, канешне ж, яшчэ быў Шыман Галоўня, на той момант дзейны маршал Сейму, Магдалена Беет, адна з палітычак новых левых. Ось, і, канешне ж, Гжэгаш Браўн. Ось, на якога ніхто асаблівую ўвагу не звяртаў, але вынікі, скажем так, адкрылі карты, ось, і паказалі who is who у польскім грамадстве. Ну і, як я ўжо сказаў хвіліну таму, галоўным фаварытам ад самага пачатку, дарэчы, ён быў фаварытам усе апошнія 5 гадоў, ось, трэба прызнаць, так, што, скажем так, яго памазалі на царстве, ось, і усе, у прынцыпе, лічылі, што прэзідэнтура ў яго ў кішэні. Я нават памятаю нейкі выпуск, у якім я казаў, што увогуле, што мы абмяркоўваем, калі зразумела, што Часкоўскі дакладна пераможа. Было такое. І пры гэтым, так, фактычна, усе пытанні доўгі час паказвалі вялікі адрыў Рафала Часкоўскага ад галоўнага суперніка. Гэты адрыў часам складаў нават больш за 10%. Я памятаю, нават 15% прыкладна было ў некаторых апытаннях. І ўсё пераламілася ў моманце, калі пачаліся злашчасныя тэледэбаты. Нагадаем нашым гледачам гэтую прыўкрасную назву гэтага прыўкраснага населенага пункта, вакол якога ўсё круціцца і верціцца ў польскай палітыцы. Коньскі.
Вось коньскі тыя знакамітыя дэбаты, калі вельмі добры сябра і шэф перадвыбарчага штабу Рафал Часкоўскага Славамір Нітрас намовіў яго на тое, каб кінуць заклік да спадара Навроцкага на паядынак. Ось, на паядынак, які павінен быў адбыцца у эфіры тэлеканала ТФУП. І ўсё сапсаваў Шыман Галоўня. Ось, які, як дагэтуль памятаю, сказаў, што калі яго выставіць праз дзверы, то ён залезе праз вакно, бо ён мае права як кандыдат у прэзідэнты ўдзельнічаць у гэтых тэледэбатах. Ну, пры гэтым ён сапраўды меў вельмі шмат рацыі. Кажыце, калі коротка яшчэ, што адбылося, Рафал Часкоўскі вызваў 1 на 1 на дэбаты Караля Наўроцкага. Але туды прыехалі ўсе, амаль што. Гэта не спадабалася іншым кандыдатам, бо мы ўсе маем права на дэбаты, і ўсё паламалася. Яны прыехалі, і ўсё паламалася. І менавіта з тых дэбатаў кампанія Рафала Часкоўскага пайшла пад адкос, бо ўсе зразумелі, што спадар Рафал не асабліва добра выглядае на тэледэбатах, не асабліва добра сябе ў гэтым адчувае. Вось, і, карацей, ён іміджава пачаў вельмі моцна губляць. Ну і ввогуле, да, пазначым, што кампанія была даволі жорсткай, прычым не толькі для Рафала Часкоўскага. Так, сёлетняя кампанія, яна была неверагодна інтэнсіўнай, асабліва напрыканцы. Вось, я думаю, што вы ўсе памятаеце, колькі было дэбатаў у гэтым годзе. Так, шчыра, я ўжо нават не памятаю. Нешта каля 10 дэбатаў. Шчыра, такога ў Польшчы ніколі не было. Былі дэбаты і ТФУП, былі дэбаты ў факце, здаецца, так? Суперэкспрэс. Вось, я пераблытаў факты Суперэкспрэс. Дарэчы, яны былі, здаецца, самымі найлепшымі. Рафал Часкоўскі паказваў проста неверагодна розныя ўзроўні падрыхтоўкі. Раз выглядаў як мумія, раз быў даволі прыемны і актыўны. Пры гэтым Караль Наўроцкі ўвесь час павалютку рос. Вось, і гэта было выразна бачна. Пры гэтым, канешне ж, мы дакладна памятаем чорны піяр, які ў гэтым годзе выкарыстоўваўся і пры гэтым вельмі моцна. Канешне ж, гаворка пра серыю скандалаў, напрыклад, вакол Караля Наўроцкага. Пры гэтым, што цікава, дагэтуль гэта ўсё не высветлена. Ось, у траўні мы ўсе абмяркоўвалі справы кавалеркі ці яшчэ там нейкія там іншыя рэчы пра тое, што прэзідэнт працаваў ахоўнікам у Гранд-хатэлі ў Сопаце. Ось, некаторыя СМІ проста публікавалі дзесяткі артыкулаў на гэты конт. Усе пагражалі адно аднаму судовымі позвамі. Ось, мінула паўгады і цішыня. І нічога не вядома. Слухай, адзінае, што чаму ты называеш гэта чорным піарам? Мне падаецца, што гэта не зусім тое. Не, гэта не тое, антыкампаніі такія. Вось, скажем так, добра, я пасыпаю голову попелам у чарговы раз у эфіры нашага падкасту. Так, я дрэнна выразіўся, гаворка ідзе пра антыкампанію. Вось, і мы, дарэчы, разглядаючы пасля прычыны паразы Рафала Часкоўскага падчас гэтых выбараў, таксама узгадалі, што перагнулі крыху вось з інтэнсіўнасцю і насычанасцю вось гэтай антыкампаніі. Пачаўся адваротны эфект, так, і людзі пачалі аб'ядноўвацца вакол свайго сцяга, і яшчэ больш ахвоча ісці на выбары, каб прагаласаваць за Караля Наўроцкага. Але, слухай, пры гэтым быў усё ж такі момант, калі Рафал Часкоўскі абвесціў сябе пераможцам. І мы нават у нашым эфіры выбарчым таксама казалі, што вось, вынікі апытаных паказваюць, не апытанне, што экзіт-полы паказваюць, што вось, быццам бы зараз Рафал Часкоўскі перамагае. Але? Так, я яшчэ падчас эфіру 1 чэрвеня казаў, што я не абвяшчаю нікога прэзідэнтам, вось, бо... Ну, мы абвесілі вынікі экзіт-полаў. Так, бо вынікі экзіт-полаў былі неверагодна непэўнымі, так, і вось гэтая розніца, пры гэтым у 2 экзіт-полах адразу, паказвала перавагу, але, ўсё ж такі невялікую перавагу Рафала Часкоўскага, а правыя кандыдаты звычайна не дашацаваны. Ну, і так яно высветлілася. Я добра памятаю, як мы з Максам выйшлі пасля таго эфіру, яшчэ пагутарылі пару хвілін, разышліся, і недзе 20 хвілін пазней, калі я ўжо пад'язджаў дадому, былі апублікаваны вынікі Late Poll, дзе ўсё замянілася месцамі. І Караль Наўроцкі з прылічным уже такім адрывам
з запасам, вось, быў лідарам. Вось. Ну і так яно і пацвердзілася. Так яно і пацвердзілася. Карл Наўроцкі фактычна перамог. Нягледзячы на тое, што пасля там былі гісторыі пра тое, што нібыта вынікі сфальсіфікаваныя, вось. Ой, давай нават. Мы гэта паглыбляцца не будзем, гэта проста, вось, ну, скажам так, ну, разумееце. Вось я нават не ведаю, як гэта каментаваць дагэтуль, дарэчы. Вось, бог сапраўды, Польшча была першым выпадкам у гісторыі чалавецтва, калі б апазіцыя сфальсіфікавала выбары. І 6 жніўня 2025 года урачыста ў Сейме прынёс прысягу і клятву новы прэзідэнт Польшчы, спадар Карл Наўроцкі. На гэтым скончылася 10гадовая эпоха папярэдняга прэзідэнта Анджэя Дуда. І мы прачнуліся ў новай Польшчы. Ну і давай вось паразмаўляем пра гэту новую Польшчу з новым прэзідэнтам Каралем Наўроцкім. Вось што пра яго можна сказаць вось за гэты перыяд? Бо шмат чаго на самой справе. Першае, напэўна, на што варта звярнуць увагу, гэта на яго рост. Ты ўжо абмовіўся, што сапраўды гэта быў там, прэзідэнт ІПН, але ў палітыцы, ну, невядомы. Так. І зараз што? Гэта быў абсалютна ноунейм, бо вось нават калі параўноўваць з Анджэем Дудай, то Анджэй Дуда ўсё ж такі быў палітыкам. Акей, быў з другога, трэцяга шэрагу, вось, але ўсё ж такі палітыкам, і меў нейкі досвед, вось, працаваў на розных пасадах. Карл Наўроцкі палітычнага досведу не меў увогуле. Ён быў проста шэфам ІПН, гісторыкам, вось, не палітыкам. Я памятаю, як мы абмяркоўвалі асобу Карла Наўроцкага, калі яго толькі-толькі абвесцілі. Памятаеш, вось той ягоны выступ падчас абвяшчэння, так, у Кракаве, калі ён чытаў з паперкі, запінаўся, адчуваў сябе неверагодна неўпэўнена, і па шчырасці гэта выглядала кашмарна. Вось. Але стары ліс Яраслаў Качынскі усё ведаў. І зноўку паказаў сваю геніяльнасць. Недарма год таму ён быў чалавекам года па версіі нашага подкаста. Можа, і гэтым стане. Паглядзім. Ось. У Яраслава Качынскага атрымалася знайсці матэрыял, ось, з якога атрымалася зрабіць прэзідэнта. Ось, сапраўды, ад футбольнага фаната, які біўся на кулаках у лясах, ось, да галавы дзяржавы. Гэта, ну, неверагодны шлях. Вось. І я памятаю, некалькі тыдняў таму, калі мы з табой былі на гастролях у Кракаве, вось, я там нават прызнаваўся, што я не хачу казаць гэтага слова, але я мушу яго сказаць. Я ў захапленні ад роста гэтага чалавека. Вось, ён сапраўды вучыцца, ён хоча быць прэзідэнтам. Вось, у адрозненне ад Рафала Часкоўскага, які думаў, што яму ўсё проста належыць. Вось, чамусьці. Нават ужо пасля выбараў, вось, цягам гэтых месяцаў, я вось сёння, дарэчы, перад здымкамі нават думаў, бо Карл Наўроцкі, ну, гэта, канечне, не ягоная заслуга, ось, але ягонай каманды. У яго неверагодна добрая каманда. Павел Шефернакер, я некалькі разоў казаў, вось гэтае прозвішча ў нашым падкасці, гэта шэф палітычнага кабінету Карля Наўроцкага. Гэта неверагодна таленавіты паліттэхнолог. Паглядзіце, пагартайце, зайдзіце на старонку Президент.pl, паглядзіце выступы Карля Наўроцкага. Ён увесь час публікуе нейкія тэлевыступы, ну, відэавыступы, так, дзе тлумачаць тыя ці іншыя свае рашэнні. І я, вось, скажу так, з прафесійнага пункту гледжання я бачу, што вось нават цягам апошніх месяцаў ён усё лепш і лепш звяртаецца да сваіх выбаршчыкаў. Ну, увогуле, да польскага народу, але, канечне, гаворка перадусім ідзе пра сваіх выбаршчыкаў. Ён вучыцца, ось, і гэта крута. І нават вось у Кракаве я памятаю, што я прызнаўся, ці мне сорамна, вось, як польскаму грамадзяніну, так, за спадара прэзідэнта? Не, мне не сорамна. Ось, я магу з ім не пагаджацца, я з ім не пагаджаюся па большасці пунктаў. Ось, у нас абсалютна розныя погляды, ось, але не, мне не сорамна. Ось, так, гэта новая палітычная зорка дакладна. Ось, і чарговы раз гэта падкрэсліваю. І зорка з вялікім патэнцыялам. Мне падаецца, што галоўны кантраст это вось яго першы выступ на вось гэтай пісоўскай канферэнцыі, калі яго аб'яўлялі, канвенцыі. У Кракаве гэта было? У Кракаве. У Кракаве. Мы былі ў Кракаве, прэзідэнт быў у Кракаве. Так. І вось яго выступ перад Сеймам, калі была
абвяшчэнне, калі ён уступаў у пасаду. Вось, калі дзе ён чытаў без бумажкі, дзе ён вельмі моцна звяртаўся да ўсіх, былі вельмі моцныя словы, таму, мне падаецца, што гэта такі... Так, вось ягоная прамова падчас інаўгурацыі, пасля інаўгурацыі, гэта быў, як кажуць па-польску, майстар-штык. Ось, то бок... вельмі добрая прамова, пры гэтым абсалютна з галавы, без нейкіх канспектаў. Гэта цяжкая задача, ось, сапраўды, і яна была вельмі добрая. А цяпер яно ўсё яшчэ лепш. Ось, канечне, ён дагэтуль ўсё яшчэ крычыць часам. Ось, але, скажем так, вучыцца, і гэта сапраўды выразна бачна. Дарэчы, з ангельскай мовай у яго ўсё не так дрэнна. У нас была American Dream, зараз гэта польскае мажэнне. Не ведаю, ці дакладна гэта пераклад, але, вось, добры прыклад. Чалавек, які... Self-made man. Які змагаўся, біўся ў лесе, зараз прэзідэнт. І, добры прэзідэнт, як ты сам сказаў. І, дарэчы, што вось цікава, я заўсёды падкрэсліваў, што ў правай справядлівасці значна лепш атрымоўваецца працаваць з палітэхнолагамі, са спецыялістамі па маркетынгу. У адрозненні ад вось ліберальнага боку, асабліва ад грамадзянскай кааліцыі, яны ўвогуле не ўмеюць гэтага рабіць. Бачна, што яны нават з такіх рэчаў, як тое, што прэзідэнт хадзіў, па-нашаму гэта называецца стрэлкі, так? Ось, на ўставкі па-польску. Што ён хадзіў на ўставкі, яны нават з гэтага змаглі злепіць плюс. І гэта імпануе ягоным выбаршчыкам. Ось, яны бачаць, сапраўдны мужик. Пайшоў, даў морду, калі трэба было, так? Ось, і што? Такое мінулае ў чалавека. Хто не рабіў памылак у маладосці, так? Давай галоўнае. Вось, у яго был вельмі актыўны пачатак прэзідэнтуры, першы 100 дзён, там увогуле ўсё палыхала. Галоўныя тэзісы. Прэзідэнт, як яго называюць, вітамат. Так, ось у апошнім часам ёсць такое слова. Наколькі я добра падлічыў, на дадзены момант ужо 20 ветаў. Ось, 20 ветаў – гэта рэкорд абсалютны. Вось я ў Кракаве абяцаў, што будзе 50, будзе 50, верце. Вось, таму, скажем так, я думаю, што чарговыя 30 ён можа зрабіць цягам наступнага года. Вось, бачна, што канфлікт сапраўды востры. Вось, то бок так званая кохабітацыя, то бок суіснаванне ўраду і прэзідэнтаў з розных палітычных лагераў гэтым разам неверагодна вострая. І мы гэта прадказвалі ў нашым падкасці, што гэта будзе зусім іншы прэзідэнт, аніжэлі Анджэй Дуда. І гэта бачна. Пры гэтым, ось, ёсць парачка рэчаў, пра якія, скажем так, якія мне ўсё ж такі не падабаюцца. Мне шмат што не падабаецца. Ось, будзем шчырымі, у мяне ёсць такое права не пагаджацца, так? Ось, знешняя палітыка. Знешняя палітыка ляжыць. Ось, так, у прэзідэнта атрымоўваецца рабіць добрае ўражанне, добра выглядаць і добра сябе паводзіць вось падчас розных сустрэчаў на міжнароднай арэне з рознымі іншымі галавамі дзяржаў. Вось, дарэчы, гаспадар Зеленскі, так, сёння была сустрэча, вось, калі мы запісваем, і ўсе думалі, як гэта будзе выглядаць, бо ўсё ж такі Кароль Наўроцкі, ён знакаміты сваімі, скажем так, антыукраінскімі поглядамі. Ось, будзем шчырымі. Не, атрымалася зрабіць вельмі прыстойна. Ось, усё без нейкіх там нараканняў. Але пры гэтым, што вось мяне увесь час грызе недзе там, у правай справядлівасці і ў асяроддзі Кароля Наўроцкага ёсць людзі, якія маюць вельмі добрыя кантакты ў ЗША. Чаму так мала робіцца на гэтым напрамку? Я гэтага зразумець не магу, і асабліва ў кантэксце апошніх вось там некалькіх там тыдняў, парачкі месяцаў, калі гэтая тэма ізноў пачала яшчэ мацней бурліць, так, то не выкарыстоўваецца патэнцыял кантактаў з прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі. Я скажу так, магчыма, намаганні ёсць, але не заўсёды, як бы, калі ёсць ажаданне адной стараны, то нешта адбываецца. Я чуў такое меркаванне, бо калі вось быў апублікаваны план польскіх палітыкаў і ў палякаў агулам, увогуле польскае грамадства было пытанне, ось, бо там пішуць пра Польшчу, не пытаючыся Польшчу пра гэта, так? І журналісты пыталіся людзей з асяроддзя прэзідэнта, што ці вы ўвогуле спрабавалі, неяк там у вас былі кантакты? Так, кантакты былі. Окей, але, дзе звычайна публікуюцца там нейкія, ведаеш, там справаздачы, ці прынамсі проста нейкі анонс такой у навінах, што там прэзідэнт патэлефанаваў, так? Тут была цішыня. Ось, і у мяне ёсць такое адчуванне, што былі спробы патэлефанаваць, але ніхто не падняў трубку. Вось я пра гэта і кажу, што ты, як бы, можаш хацець паўплываць, але не заўсёды даюць уплываць. І гэта проста паказвае, на жаль, што патэнцыял увогуле вось гэтых вельмі добрых стасункаў з Амерыкай, якія традыцыйна ў Польшчы, ён у дадзены момант вось не выкарыстоўваецца.
выкарыстоўваецца. Пры гэтым, ну, гэта вельмі дрэнна, так, вось. Трэба будаваць сваю пазіцыю, ўсё ж такі, намагацца усімі магчымымі спосабамі. Нават, не ведаю, ведаючы Трампа, запрасіце яго ў Польшчу, вось, зладзьце яму прыём як каралю. Запрашалі ж быццам. Яшчэ раз запрасіце. Вось, надайце яму найвышэйшы орден, вось, орден у краіне, орден Белага Арла, напрыклад. Запрасіце яго на ўрачыстыя ўручэнні ў каралеўскім палацы. Вось, карону яму надзеньце на галаву. Ён жа любіць такія пабрыкушкі. Вось, ну, серьёзна. Сертыфікат у школу польскі на так выдатны падарунак на зімовыя святы. А промокод «Зроблена» дае магчымасць бясплатна праапгрэдзіць пакет навучання. Сыркі пансэрак смачней, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Давай пераходзім да наступнай тэмы. Зразумеў, што ў Караля Наўродскага ўсё гарыць, год супер. Пераходзім да людзей, у якіх усё было не вельмі супер. Гэта Рафал Часкоўскі, пра якога мы ўжо сказалі, і Шымон Галоўня. Давай караценька па абодвух. А што не так? Ну, гэта два галоўныя падзенні гэтых выбараў. Так, бо Рафал Часкоўскі, вядома, ён ўсё праіграў. Вось. Другі раз праіграў выбары, пры гэтым у адрозненне ад 20-го года, дзе, скажем так, ну, барацьба была не тое, каб роўнай, ось, і, скажем так, ён на той момант зрабіў усё, што мог. То ў гэтым годзе ўсё было праіграна там, дзе гэта было немагчыма праіграць. Вось. Дарэчы, можете вось паглядзець наш выпуск у чэрвені, дзе мы назвалі 10 прычын паразы Рафала Часкоўскага. Я вельмі люблю гэты выпуск, мы там усё просто па палічках расклалі, вось як сапраўдныя эксперты па польскай палітыцы. Ну, мы і ёсць эксперты па польскай палітыцы, скажу так сціпленька. Ось. І карацей так, для Рафала Часкоўскага гэта азначае фактычна канец ягонай кар'еры. Так, ён до 29-го года застаецца мэрам Варшавы, больш ён мэрам Варшавы быць не можа. Вось, бо ёсць абмежаванне па колькасці тэрмінаў. Ну і далей яны велька невядома. Вось, што ён зможа рабіць, калі будзе так, што будзе прыхілены яму ўрад і пагадзіцца прэзідэнт, то магчыма нейкім амбасадарам. Вось, пры гэтым, што ў яго ёсць досвед усё ж такі ў міжнароднай палітыцы, бо ён быў віцэ-міністрам замежных спраў у свой час. Ось, ці, напрыклад, Еўрапарламент. Ось, такая ганаровая пенсія традыцыйная для шматлікіх палітыкаў не толькі ў Польшчы, але ўвогуле па ўсёй Еўропе. Шымон Галоўня. Шымон Галоўня, так. Я шмат разоў называю яго ў нашым падкасці П'еро, і гэта так і ёсць. Ось, гэта чалавек, які ў гэтым годзе ўжо проста дасягнуў фактычна дна. Ось. Быў нейкі проблеск так падчас тэледэбатаў, калі ён, дзякуючы свайму гэтаму тэлевізійнаму досведу, неяк, можна сказаць, выстреліў так на некалькі хвілін, ось як супернова. Сацыялагічныя нават даследаванні паказвалі, што ў яго намячаўся нейкі там рост і што, магчыма, ён мог бы неяк там, прынамсі, неяк адбудаваць сваю пазіцыю. Скончылася ўсё так, што ён здабыў менш галасоў, чым Гжэгач Браўн. Вось, 4,99, нават да 5 не дасягнуў, пасля чаго пачаў метацца. Ось, пачаў рабіць дзіўныя заявы наконт таго, што яго нібыта схілялі да таго, каб зладзіць пераварот, так, не прыняўшы прысягу ад новаабранага прэзідэнта. Ну і пасля ўжо пайшло-паехала. Ось, сустрэчы патаемныя ўначы, як начныя каханкі з Ярославам Качынскім і іншымі яшчэ людзьмі, пры гэтым на прыватных кватэрах, недзе там у Варшаве, ну, прабачце. Ось, і тут, мне здаецца, ўжо проста вось гэта было тое сапраўднае дно. Ось, пасля чаго нават Шымон Галоўня, як я памятаю, нават знікаў. Ось, там на некалькі тыдняў яго нідзе не было бачна, ось, верагодна, мусіў таксама пераасэнсаваць. Ну, слухай, давай так. Мы вось кажам шмат чаго быццам бы дрэннага пра яго, але мне ўсё-такі падаецца, што чалавек апынуўся ў вельмі складнай сітуацыі. Проста ён разлічваў... Я не кажу пра яго нічога дрэннага, як пра асобу. Я толькі ацэньваю ягоныя крокі. Ну так, ну я кажу, што можна неяк па-чалавечы яго зразумець. Бо ён разлічваў на вось такі вынік аказаўся вось такі, так. І, ну, хутчэй за ўсё, па яго дзеяннях можна зрабіць вынік, што гэта яго зламала. Яго гэта зламала, бо ён быў не гатовы ўсё ж такі да вось такой вялікай палітыкі, якая ўсё ж такі яна жорсткая, яна неверагодна жорсткая. Там цябе знішчаць, размажуць і выплюнуць. Ось, і тое самае адбылося з Шымоном Галоўняй. Ось, апошняй для яго такой, скажем так, дэскай ратунку была магчымасць здабыць пасаду высокага камісара па бежанцах у Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Але вось тыдзень таму стала вядома, што будзе былы прэзідэнт
прэзідэнт Іраку. Вось, то бок тут таксама не атрымалася. Вось пры гэтым я надалей лічу, што Шымон Галоўню верагодней за ўсё яго хочуць пазбавіцца ў палітычным сэнсе. Усе на польскай палітычнай сцэне. Бо Шымон Галоўня паказаў крыху ўсё ж такі сваю гэтую непадрыхтаванасць да вялікай палітыкі, напрыклад, вось гэтымі заявамі пра пераварот. Так? Ось, таму на дадзены момант Шымон Галоўня застаўся у другім шэрагу. Ён віцэ-маршал Сейму. Ось. Ён пераехаў у кабінет Владзіміра Чажастага. Дарэчы, вось журналісты пісалі, што на сленгу дэпутатаў вось гэты кабінет, які значна меншы і значна больш сціплы, чым кабінет маршала, які такі ўсё ж такі пампезны, вось называюць камунячай дзірой. Кумуша дзюра. Ось, так, і там цяпер знаходзіцца Шымон Галоўня. Пры гэтым па-чалавечаму мне яго шкада. Ось, сапраўды. Я тут ужо магу прызнацца шчыра, што за месяц прыкладна да выбараў я запаўняў вось некалькі вось гэтых тэсцікаў такіх, так проста для забавы, тыпу лятарнік выборчы. Так, я вось табе, памятаю, прызнаваўся, што ў мяне ва ўсіх тэстах у мяне выходзіць Шымон Галоўня. Ось, але не, я не галасаваў за Шымона Галоўню, калі што, у першым туры. Шмат з ягоных поглядаў, яны сапраўды добрыя погляды, вось такія, які, магчыма, дапамаглі б нарэшце вось засыпаць крыху, прынамсі, гэтыя падзелы паміж часткамі польскага грамадства. Ну, але, на жаль, не атрымалася, не вывез. Ось, ёсць такое слово, не вытрымаў. На жаль. Пры гэтым варта адзначыць, што яго хваліў Славамір Мэнсон, яго працу як маршала Сейма. Вельмі. Яго, дарэчы, шмат хто хваліў. Так, і як маршал Сейму, ён быў добрым маршалам Сейму. Так, і шматлікія крокі, якія ён зрабіў падчас вось гэтых 2 гадоў, яны былі вельмі добрыя, ён вярнуў у Сейм дэмакратыю. Ну і галоўнае, што ён зрабіў Сейм больш адкрытым. Вось пра гэта і гаворка. Так, больш дэмакратыі. Сейм зрабіўся ізноўку больш адкрытым. І гаворка не толькі пра тое, што ён наказаў дэмантаваць агароджу вакол Сейму, якую паставіла права і справядлівасць, а ўвогуле гаворка пра падыход, пра размовы з журналістамі. Журналістамі вельмі добра з ім працавалася. Ось, усе хваляць. І таму, так, ён застанецца ў гісторыі дакладна, ось, бо як маршал Сейму ён быў добры. Давай узгадаем яшчэ 2 чалавек, які ў гэтым годзе ўсё ж такі, не так, як Караль Наўроцкі, але ўсё ж такі падраслі, ці нечага дамагліся, перамаглі. Гэта Славамір Мэнсон і нечакана Гжэгаш Браўн. Вось давай пра іх караценька. Так, пра Славаміра Мэнсона дакладна варта сказаць, бо памятаеш, як было падчас кампаніі, так, то ён нават ужо быў на другім месцы амаль што. Так, ужо казалі, што ён будзе ў другім туры. Ось, і пра гэта казалі... Ён сам так казаў. Ён сам так казаў, так і пра гэта казалася абсалютна сур'ёзна. Ну і сапраўды, сябры, мы, рыхтуючыся ось да нашых выпускаў, я калі там раблю сцэнарый і так далей, я гэтыя даследаванні ўсе чытаю, па-перше, я ўвогуле чытаю ўсе гэтыя даследаванні, так, і сапраўды сацыялогія паказвала, што ў яго ёсць шанец. Пачаўся неверагодна моцны рост, Караль Наўроцкі на той момант яшчэ не разагнаўся. Што мы маем у выніку? У выніку ён зрабіў вельмі добры вынік, 15%, як я добра памятаю, так? То бок, ён умацаваў сваю пазіцыю, пацвердзіў пазіцыю канфедэрацыі як адной ужо з галоўных... Трэцяй сілы ў польскай палітыцы. Вынік сапраўды вельмі добры, асабліва калі параўнаць з вынікам Кшыштафа Босака 5 гадоў раней, які быў удвая меншы. Вось напрыканцы года пачало крыху там, скажем так, быць горш. Вось это спойлер на наступны тыдзень, вось таму таксама глядзіце. Ну, але в суме ён застаецца вельмі яскравым і суперпапулярным палітыкам. Ён застаецца дакладна вось у 5 вось найважнейшых асобаў у польскай палітыцы ў дадзены момант. Ён добра згуляў на гэтых стрымах з кандыдатамі, збіраў там мільёнамі сваім канале, потым на антымігранцкай тэме. Ён вельмі добра сябе адчувае вось у працы з інтэрнэтам, і пры гэтым мы ж ведаем, што ягоны электарат гэта малады электарат у абсалютнай сваёй большасці. Вось таму ён вельмі добра ў гэтым трымаецца, і у яго ўсё добра на дадзены момант. Окей, нечаканы чалавек у нашым спісе, якога, магчыма, дзіўна было пабачыць нават да самога першага тура выбараў, да вынікаў, Гжэгаш Браўн. Так. Што ён тут робіць? Гжэгаш Браўн, скажем так, абысці было немагчыма. Ось, тут таксама спойлер, бо гэта тэма Гжэгаша Браўна у нас будзе. Я памятаю, як за месяц прыкладна да выбараў мы абмяркоўвалі, што Гжэгаш Браўн пачаў там казаць нешта, неговаць, так, то бок, як это сказаць, адмаўляць Халакост, так, і ўвогуле казаць, што там Асвенцым гэта ўсё лухта.
Вось і я памятаю, што падчас здымак мы здымалі з табой у парку. Вось, і я сказаў, што за гэтага чалавека можа прагаласаваць нават мільён палякаў. Але гэта была на той момант, здавалася б, неверагодная лічба. 1 200 000 прагаласавала за Гжегожа Брауна. І не 200, а 200 тысяч, не просто 200. Так, 1 200 000 грамадзян Польшчы аддалі свой голас за Гжегожа Брауна. Ён зрабіў неверагоднейшы вынік, 4-е месца. Ну, гэта просто неверагодны вынік, пры гэтым з такімі поглядамі. З правага боку палітычнай сцэны праз Гжегожа Брауна менавіта пачынаецца ўсё самае цікавае. Окей, і працягваем з правым бокам палітычнай сцэны крызіс у партыі «Права і справядлівасць». Пакуль скажу коротка. Вось, праз тыдзень будзе больш. Як вы маглі даведацца, у нашым мінулым выпуску былі 2 вігіліі, так? Вось, і што... 2 вігіліі менавіта ў пісе. У праве і справядлівасці, так, была партыйная вігілія ў сядзібе з удзелам Міраслава Качынскага, дзе ён казаў, што ёсць толькі адна партыйная вігілія. Вось, пасля чаго групка дэпутатаў палітыку права і справядлівасці сабралася на автопатію ў маці. Вось, у Матэуша Маравецкага. Вось, то бок, гэта ўжо вельмі сімвалічна і паказвае тое, што адбываецца. Увогуле, права і справядлівасць у гэтым годзе прайшло праз такі роллер-коустер, амерыканскія горкі так званыя. Пасля выбараў было у мяне абсалютнае адчуванне, гэта было бачна па іхніх палітыках. Па-польску кажуць пыха, так, вось гардыня. Бо яны уверылі у тое, што ў іх 50%. Забыўшыся пра тое, што 50% на выбарах прэзідэнцкіх не азначаюць абсалютна 50% у выбарах парламенцкіх. І прыкладна, пачынаючы з кастрычніка, пачалося сістэматычнае падзенне іхняга рэйтынгу. У дадзены момант у некаторых апытаннях гэта ўжо нават там 25%. І адрыў ад галоўнага канкурэнта, то бок грамадзянскай кааліцыі, нават 7-8% складае ўжо. То бок крызіс бачны проста голымі вачыма, скажем так. Крызіс у праве справядлівасці будзе дакладна шмат што вызначаць у польскай палітыцы на наступны год як мінімум, а магчыма нават даўжэй. Зараз крыху да знешніх такіх фактараў. Мне падаецца, што ў гэты год самыя такія гучныя размовы пра мірныя перамовы паміж Расіяй і Украінай, якія пушыць кожнага дня Дональд Трамп, прэзідэнт ЗША. Як гэта ўплывае на Польшчу? Ну, на Польшчу гэта дакладна ўплывае, бо Украіна гэта сусед Польшчы. Польшча гэта прыфрантавая краіна. Праз Польшчу адбываецца амаль што ўся дапамога ваюючай Украіне. Пры гэтым Дональд Трамп, калі яшчэ ішоў на выбары, то казаў, што ён скончыць гэтую вайну за 24 гадзіны. А на дадзены момант прайшло ўжо там крыху больш, так прыкладна ў 300 разоў. Вось, а воз і ныне там. Так, вайна не скончаная. Пры гэтым увесь час адбываюцца... Скончаны 10 іншых. Мне здаецца, што ўжо 15. Ну, магчыма. Ну, не там складана палічыць. Ну, там половцы з печенегамі, ось таксама там. Ось, карацей, увесь год гэта тема бурліць. І чаму яна важная для Польшчы? Ну, бо, па-першае, вайна ва ўкраіне, яна вельмі моцна мае ўплыў на ўнутраную польскую палітыку. Тут і антыукраінскія настроі, і стомленасць вайной. Бо ад вайны стомленыя не толькі грамадзяне ўкраіны, канечне, перадусім грамадзяне ўкраіны, гэта вядома, так? Але польскае грамадства і грамадства іншых краін таксама гэтым стомленыя. Вось, тым больш, што папулістычныя правыя палітыкі выкарыстоўваюць гэтую тэму, кажучы, што вось прычына ўсіх вашых бедаў, таму што у вас грошай няма, таму што там, не ведаю, яшчэ там цэны растуць, там і так далей, гэта ўсё вайна в Украіне. Вось, і ў іх атрымалася гэта вось так паміж сабой звязаць. Таму, ну, дарэчы, Гжегош Браўн расце таксама у шмат чым на гэтай тэме. Базава, я разумею, пра што ты кажаш, праз гэтую стомленасць. Але курча, ну, якая стомленасць? Ну, то бок, мы жывем без бомб, без перабою святла, вады і ўсё астатняе. Зразумела, што кошты растуць. Зразумела, што сітуацыя... Зразумела, што незразумела. То бок, ніхто не ведае, ці не пачнецца вайна ў Еўропе, ці нападзе Расія на Літву, Латвію, Польшчу, Эстонію, на каго заўгодна яшчэ. Ну так, гэта стамляе, гэта трывога. Так, вось гэтая трывога і пры гэтым і звязаная агулам з пагрозай вайны, так, і з эканамічнай сітуацыяй. Вось два гэтыя фактары, яны спалучыліся ў адзін, і у
вялікай колькасці грамадства, не ва ўсіх, канешне, але ёсць пэўная частка грамадства, якая лічыць, што як толькі будзе падпісанае некае там перамір'е, То зажывём. то зажывем. Вось усё будзе адразу проста ў золаце. Я разумею гэта, але чаму мяне падрывае, што мне падаецца, што гэтая стомленасць трэба заўсёды вось думаць пра тое, што бляха, там вайна ідзе. І калі мы хочам менш стамляцца, трэба неяк дапамагаць. Ці данаціць, ці яшчэ нешта, што заўгодна рабіць, ці пушыць сваіх палітыкаў, каб яны не сядзелі на дупе роўна, а нешта рабілі з тым, каб прымусіць Пуціна і да вялікая частка перамоваў. грамадства гэта разумее, але ёсць другая частка грамадства, якая гэтага не разумее. Пра тое размова. Так. Вось. Окей, але гэта... Это ўжо, скажем так, філасофская размова. Яшчэ пра Трампа вось просто крыху так напрыканцы. Гэта тое, што ў снежні была апублікаваная новая дактрына. Дактрына США. Я памятаю, год таму прыкладна, здаецца, у студзені, калі вось заступаў ужо на пасаду Дональд Трамп, я сказаў, што вось Трамп паводзіць сябе як бы быццам згодна з новай дактрынай Монро. Ось, была такая дактрына Монро, там 150 гадоў таму, якая азначала ізаляцыянізм, ось, які вельмі доўга, скажем так, трымаўся ў знешняй палітыцы США. І вось тут у дадзены момант бачна прыкладна тое ж самае. Пры гэтым, што цікава, у гэтай дактрыне вельмі давольна выразна прапісана пра тое, што Еўрапейскі Саюз з'яўляецца ледзь не ворагам для США. І што такія краіны, як Польшча, Італія, ось, вельмі было файна, каб іх выводзіць увогуле, адцягваць. Магчыма, не вывесці так у сэнсе полексіту, але адцягваць, прынамсі, ад Еўрапейскага Саюза. Гэта вельмі вызывае нейкую трывогу, дакладна, бо гэта разбурае сусветны парадак. Вось, і увогуле вось гэтую сістэму адносінаў трансатлантычных, так? Не наўжо амаль што разбураная, насамрэч. Вось, і прайшоў толькі год. Вось, таму так, я дапісаў гэта, бо гэта вельмі важна, і гэта на нас з вамі, магчыма, яшчэ не непасрэдна, але ўсё ж такі ўжо ўплывае. Будзем трымацца Еўропы. Што яшчэ рабіць? Сітуацыя з мігрантамі. Адна з галоўных тэмаў для нас асабіста мігрантаў, магчыма, увогуле найважнейшая. Што тут змянілася, ці нейкія тэндэнцыі? Калі мы толькі пачыналі ў жніўні 24-го года, я памятаю, што вось такога накалу настрою дакладна яшчэ не было. Мы там нейкія там рэчы абмяркоўвалі, была там стратэгія ў стасунку да мігрантаў, якую прыняў урад Дональда Туска. Ось, але пасля ўжо ім бліжэй было да выбараў, ось, гэтую тэму пачалі ўсё больш і больш актыўна выкарыстоўваць палітыкі. І, як мы з вамі ведаем, прывяла гэта да таго, што проста выбухнулі ксенафабічныя антыімігранцкія настроі. Калі яшчэ раней галоўнымі ахвярамі вось гэтых антыімігранцкіх настрояў былі, напрыклад, мігранты з іншым колерам скуры, вось, з іншых культурных увогуле колаў, так, то тут увогуле ўсё скіравалася вось у белых славянскіх мігрантаў, так, вось, што увогуле змяніла абсалютна вось гэтую праблему, сутнасць гэтай праблемы ў Польшчы, так, вось, і тую знакамітую фразу, што ідзі сабе, ось, правалівай туды. Так, я думаю, што чулі шматлікія з нашых гледачоў. Прабачце, забыўся. Як можна было не ўзгадаць? Макс Корж. Ось, так, у нас нават быў спецыяльны Чалавек года па-за польскай палітыкай, але ў польскай палітыцы Макс Корж. Карацей, вось гэта быў той момант, калі, здаецца, быў пік, ось, пасля канцэрта Макса Коржа. Але, на шчасце, ёсць такое адчуванне, што напрыканцы года, па-першае, сітуацыя крыху стабілізавалася і пачала крыху супакойвацца. Бо, канешне, і далей ёсць розныя палітычныя сілы, як Жэгаш Браўн і вакол яго згуртаваныя асобы, якія і далей выкарыстоўваюць гэтую тэму. Але вось, напрыклад, нават ад палітыку канфедэрацыі ўсё менш і менш нешта пра гэта кажуцца. Вось, здаецца, па-першае, знудзілася, па-другое, магчыма, прыйшло пэўнае асэнсаванне, так? Бо ўсё ж такі Славімір Венсан сам прызнае, што працоўныя рукі Польшчы патрэбныя, так? Я перад запісам Максу казаў, што у мяне ёсць такое адчуванне, што апошнія пару месяцаў вось тая нармальная частка грамадства, якая не была хворая вось на гэтую ўсю ксенафобію, якая дагэтуль маўчала,
Гэта была такая маўклівая большасць. Ось, бо ўсё ж такі большасць палякаў не згодныя з гэтым. Яны пачалі быць актыўнымі. Ось, я гэта бачу ў соцсетках, на Інстаграме, у Твітары, у Фейсбуку. Пад рознымі ксенафабічнымі каментарамі і гэтак далей прыходзіць усё больш і больш палякаў, якія ставяць гэтых хворых на ксенафобію людзей на месца. Ось, кажучы ім, што падумайце галавой, так? Пры гэтым нашыя пытаначкі. Ось нашыя пытаначкі, асабліва пытаначка з маршу непадлегласці. Так, дзе, здавалася, мы прыйшлі, як кажуць некаторыя, на марш фашыстаў. Ось, а паразмаўлялі з цудоўнейшымі людзьмі. Пачулі вельмі цёплыя словы пра беларусаў. Дарэчы, калі не глядзелі, паглядзіце абавязкова. Ось, каб зарадзіцца пазітыўнай энергіяй на канец года. Таму, скажем так, здаецца мне, што з гэтай сітуацыі не ўсё так дрэнна і ёсць шанец на тое, што яна пачне выпраўляцца. Ось. Усё ж такі таксама у Гжэгаша Брауна і ў ягонага атачэння ёсць нейкая столь падтрымкі. Ось. Так шмат галасоў яны не зберуць. Ну, яшчэ другая тэма тут, гэта пастаянныя размовы пра змены ў пытанні легалізацыі, ў законе на грамадзянства. Тут мне падаецца, што мы таксама так шмат абмяркоўвалі, што не трэба нават вось так застанаўлівацца на гэтым. Але што важна падкрэсліць, што было шмат праектаў зменаў, так. І дагэтуль нічога не змянілася. І дагэтуль, дарэчы, няма праекту ад грамадзянскай, ну, увогуле ад кааліцыі, так, бо, прабачце, яны абяцалі, што ў кастрычніку будзе. Ну. Вось, 2 месяцы ўжо прайшло. Літаральна заўтра, 26 год. І увогуле тэмп увогуле гэтых прапановаў быў такі, што я памятаю, нават нехто ў нас пытаўся з глядачак, калі добра памятаю, ці ёсць верагоднасць, што з Новага года нешта будзе. Так, было. Як той Джон Траволта на гіфцы. Ось, дзе што? Цішыня. Таксама неяк такая падуціхла. Кааліцыя ў гэтым чарговы раз, у гэтым выпадку якраз гэта добра, але яны ў чарговы раз паказваюць, што яны кажуць шмат гучных словаў, што вось мы там зараз увядзем, зменім і гэтак далей. Але таксама як са справай з грамадзянскімі партнёрствамі, тое ж 2 месяцы таму было вельмі гучна. Таксама цішыня. Нічога не робіцца. Ось. Таму хай і далей нічога не робіцца. Але, дарэчы, гэтыя размовы ўсё ж такі паўплывалі на жыццё людзей. Вось на маё асабіста я вырашыў пайсці рыхтавацца да экзамену на ўзроўню B2, а не на B1, каб дакладна, ведаеш, было на грамадзянства. Вось, і пайду, зразумела, зноў вучыцца ў школу польскай на так. Калі вы хочаце са мной, таксама запрашаю. Вось, я ўжо пачаў, быў уже першы занятак, то бок рыхтуюся у кветні, апрелі. У красавіку на ўсіх мовах. April. На 4. Вось, пайду здаваць, спадзяюся, што я запішуся. Вось, але так. Ну, то бок, можа гэта, ведаеш, і добра ў тым сэнсе, што нейкая дадатковая матывацыя вывучыць польскую мову, да вывучыць. Можа гэта і добра. Ці дадае гэта нерваў таксама, гэта ўжо быццам бы і дрэнна. Ну, карацей. Для іншаземцаў змены дакладна будуць, ось з грамадзянствам таксама нешта зменяць, але адзінае што... Незразумела калі. Невядома калі. Але пакуль яшчэ пазітыўны момант, які, магчыма, будзе карысны для людзей, якія будуць здаваць экзамен на польскае грамадзянства, калі ён будзе ўвогуле, што з Польшчай? Залаты век. Залаты век Польшчы, сябры. Дарэчы, вось нагадаю, што мы распачалі серыю, якая неверагодна добра зайшла. Дарэчы, так, вось пра польскую трансфармацыю, пра тое, як увогуле Польшча сталася багатай краінай. Мы ўжо зрабілі 2 выпускі і проста вось раскрою таямніцу. Будуць чарговыя, вось, таму чакайце апдейты, мы ўжо рыхтуем. Польшча ўжо ў дадзены момант ўжо можна казаць афіцыйна. Польшча сталася 20-й эканомікай свету. Ось, Польшча увайшла ў 20-ку найбагацейшых краін. Яе афіцыйна запрасілі ў Г20. Ось яна там заменіць Паўднёва-Афрыканскую рэспубліку. Ось, то бок, ось, мы ў адной з найлепшых краін для жыцця. І з чым я вас усіх дакладна віншую і дакладна памятайце пра гэта, бо, як сказаў Макс, гэтае пытанне можа быць падчас імавернага тэсту на грамадзянства. І галоўны момант, чаго мы тут сабраліся 31 дня ў апошні год 2025 года, гэта вызначыць чалавека года. Нагадаю, што ў мінулым годзе такім чалавекам стаў Ярослаў Качынскі. І шчыра, я думаў, што мы яго прызначым і ў гэтым годзе. Але не.
Не, сябры, чалавекам года па версіі падкасту зроблена ў Польшчы, гэтае рашэнне прыняла аднаасабовая камісія ў 8-й асобе, будзе Кароль Наўроцкі. Дакладна. Віншаванні. Віншаванні. Перадаем нашы шчырыя віншаванні спадару прэзідэнту. Вось, ну, я думаю, тут выбар быў сапраўды відавочны, бо мы яго так добра сёння ўжо пахвалілі. Вось, я нават сам здзіўлены. Вось, але, ну, гэта ўсё было шчыра. Гэта чалавек, які зрабіў найвялікшы вstrząs, рост, скачок, прыжок. Рост, прыжок, усё, што заўгодна ў гэтым годзе, вось, і стаўся сапраўднай новай зоркай на палітычнай сцэне Польшчы. Але чаму не Ярослаў Качынскі? Ён жа знайшоў гэтага чалавека. Бо, як я табе нагадаю, даслоўна 10 хвілін таму мы казалі пра тое, што Ярослаў Качынскі мае вялікія праблемы. Я сказаў нават, што я не памятаю, калі Ярослаў Качынскі меў некалі такія праблемы. Гэта па-першае. А па-другое, тое, што Ярослаў Качынскі выбраў Кароля Наўроцкага кандыдатам, гэта было ў мінулым годзе. Ну ўсё, няма Всё. больш пытання. Слухайце, магчыма, вы ўжо дарэзалі салаты, калі вы рэзалі салаты пад наш падкаст. У мяне ёсць з планаў выпеч пернік старапольскі. Абажаю пернікі. Зрабіць маковец, і я Добры знайшоў суперкомба. Сэро-маковец. Гэта сэрнік і маковец разам. Прабачы, мне да цябе ёсць одно пытанне. Давай. Не зліпнецца? Спадзяюся, што не. Я якраз хадзіў да стаматолага, мне знайшлі новыя праблемы, і гэта азначае, што мне трэба есці менш салодкага, але, ну, І больш зарабляць. і больш зарабляць. Да, гэта 100%. Ці менш есць. Сябры, карацей, усяго вам найлепшага, святкуйце, калі ласка, вельмі гучна. Гэты год быў, ну, для мяне асабіста цяжкім. Але без фейерверкаў. Таму я дакладна ведаю, што я буду яго развітвацца з ім неверагодна гучна, пракляну проста назаўсёды і пастараюся забыць. Вось, таму шчыра ад нас, ад нашага падкасту, жадаем вам усяго, што найлепшае ў новым 26-м годзе. Хай вас чакае неверагодны паспеховы поспех і ўсіх нас дакладна таксама. Вось, таму заставайцеся з намі абавязкова. Дарэчы, памятайце, што ў гэтым годзе вы скінулі нам 26 000 злотых. Мы з Максам дагэтуль у шоку, вось бачна па нашых тварах. Ужо заўтра, бо з 1 студзеня павінна з'явіцца магчымасць разлічэннем пітам за 25 год. Таму чакайце на рэквізіты ад нас. Тут будзе на экране ўсё. Так, тут будзе вось на экране ўсё. Карыстайцеся гэтымі рэквізітамі. Мы ва ўсіх нашых соцсетках дакладна публікуем таксама інструкцыю, як гэта зрабіць. Гэта ўсё вельмі проста і нічога не трэба плаціць, бо ўсё ўжо аплачана. Вось. І нагадваю усім тым, хто падтрымаў нас у мінулым годзе, рабіце гэта ізноўку, калі ласка. Вось проста вы неверагодныя малайчынкі. І ўсе астатнія далучайцеся. Вось хай вось гэтыя 4000 падпісчыкаў, якія у нас ёсць, усе перавядуць нам свае 1,5%. Шчасціка вам, здароўечка, надзейных людзей побач і пабачымся ў новым годзе. Пакуль.